Я ізноўку радая вітаць вас. Прыспеў час распачынаць чарговую вандроўку. Пракладаем маршрут у Рагачоўскі раён. Адсюль, з Гомеля, і рушым наперад у яго мінулае. Казаў мілы, казаў мілы, што замуж папросіць, як за гарой пшаніцу пакосіць. Я замужыцем пакосіць, зор лета мінае, ён жэніцца, а мяне мінае. Ён пакосіць, зор лета мінае. Акурат на трасе і месціцца вёска, што з'яўляецца канчатковай кропкай нашага маршруту — Кашара. Чаму яна так называецца і што яшчэ цікавага нас тут чакае, будзем дазнавацца разам. Салодкай маліны. Ой, не любі, разам дзве дзяўчыны. Дзве дзяўчыны, то вяліка зрада. Адна плача, а другая рада. Дзве дзяўчыны, што вяліка зрада. Адна плача, а другая рада. Казаў мілы, што замуж папросіць, як за гарой пшаніцу пакосіць. Казаў мілы, што замуж папросіць, як за гарой пшаніцу пакосіць. Казаў мілы, што замуж папросіць. Як за гарой пшаніцу пакосіць. Иоганн Себастьян Бах был не только великим музыкантом, но и большим остряком. Однажды он сказал: для того, чтобы играть на инструменте, многого и не нужно. Нужно только правильно нажимать правильные ноты в правильное время. Мне кажется, сегодняшние наши музыканты великолепно справляются с этим. Как? Не только увидим, но и послушаем. Саша, привет! Миша, привет! Привет! Привет, Сергей. Я очень рад видеть вас сегодня в нашей студии, и мне особенно приятно, потому что сегодняшняя песня такая наполненная драматизмом, наполненная великим, таким вот неприходящим, я бы сказал, смыслом, досталась именно вам. Мне кажется, именно вы можете эту песню донести до зрителя еще и в таком в джазовом стиле, которым вы владеете. Ты знаешь, да, есть определенные видения на эту песню, если ты позволишь, мы их воплотим. Я когда услышала эту песню первый раз, сразу же примерно представила, как она может звучать именно в моем ключе. Тем более мы работаем вместе с Мишей, и нам уже привычно такое звучание гитары, вокала, поэтому хотелось бы опору сделать именно на гитару и, собственно, на вокал, на бэк-вокальные пачки. Поэтому позволь, мы поработаем самостоятельно. Отлично, с большим удовольствием я предоставляю вам инициативу в ваши руки. А цяпер мы сустракаемся ў мінскай студыі гуказапісу. Ад моманту нашых вандровак па гомельскім Палессі мінула багата часу. Таму варта аднавіць уражанні і разам стаць сведкамі другога нараджэння народнай песні, запісанай у вёсцы Кашара, што ля Рагачова. Апошняя місія сёння ўскладаецца на кампазітара Сяргея Сухамліна і спявачку Сашу Захарык. Саша Захарык — айчынная спявачка, аўтар песень, супрацоўнічае з гуртамі Apple Tea і Ліпніцкі шоу Окестра. Апошнім часам стварае музыку ў фармаце дуэта разам з гітарыстам Міхаілам Філіпенем. Фіналістка нацыянальных адбораў як дзіцячага, так і дарослага песеннага конкурсу Еўрабачання. Удзельніца іншых папулярных музычных конкурсаў, фестываляў і тэлепраектаў. Хлопцы, досыць ядронаму жыту ў полі стаяць. Досыць! Пара, пара ядронаму жыту капамі ў полі стаяць. Пара, пара! Пара. Ось як добра жыта наша ўрадзіла. Наша жыта лепш за ўсіх. Зерня ў зерня. Колас у колас. Ну, пачнём, жанчынкі. Ну, пачнём. Благаславі, Божа, пачатак нашага жніва. Благаславі, Божа. А хто араў, таму сіла. А хто сеяў, таму дзве. А хто жаць будзе, таму ўсе. Ну, пачнём, жанчынкі. Пачнём. Перапёлачка По чистому полю ранюсенька лятала. Ой, ці чула ж ты, мая мамачка, як я цябе гукала. Лясок цёмненькай, голас тоненькай, як зязюлька кувала. Ой, прыйдзі ж ты, прыйдзі, мая мамачка, ой, ко мне хоть на часок, ой, на часок, на хвіліначку. Поговорим мы с тобой. Расскажу ж я табе всю сваю прыгоду, шчэ вялікую бяду. Ой, хацеў жа мяне мой татачка родны за нялюбага аддаць. А хацелася мне, мая мамачка, да Ванюшку пачакаць. Перапёлачка по чистому полю ранюсенька лятала. Распавялі мне дзіўную легенду пра ўзнікненне вёскі. Неяк даўно жыла тут жанчына, у якой была прыгожая дачка Варвара, якая валодала магічнай сілай. Пакахаліся Варвара і тутэйшы хлопец Сцяпан Шчукін, ажаніліся. Аднаго разу пачалася паміж імі сварка. Сцяпан лаяўся на жонку, маўляў, нават калі б ты была авечкаю, і тое б больш карысці з цябе было. Пакрыўджана раз'юшылася Варвара, вымавіла: «Кахаю я цябе і выканую любое тваё жаданне». Блісканула ў хаце святло, аж хлопец заплюшчыўся. Пасля зірнуў, а жонкі ўжо і няма. Толькі па надворку ў лес бяжыць белая авечка. З таго часу па ўсім наваколлі збіраў ён авечак, каб знайсці сваю каханую. Мусіў збудаваць для іх мноства загонаў, якія называліся кашарамі. А хутка ўсе забыліся на старую назву Малінаўка і пачалі называць сваю вёску Кашара. Посылала меня мать, посылала меня мать. Посылала меня мать яровое жито жать. Посылала меня мать яровое жито жать. А я жито не жала, а я жито не жала. А я жито не жала, в борозенце лежала. А я жито не жала, в борозенце лежала. Борозенка узенька, борозенка узенька. Борозенка узенька не поместилася. Борозенка узенька не поместилася. А я встала, раскопала, а я встала, раскопала. А я встала, раскопала и опять легла. А я встала, раскопала и опять легла. Вунь я бачу издалека, вунь я бачу издалека. Вунь я бачу издалека, мой Микита иде. Вунь я бачу издалека. Мой Мікіта ідзе, мой Мікіта ідзе, мой Мікіта ідзе, мой Мікіта ідзе і арэшкі нясе. Мой Мікіта ідзе і арэшкі нясе. Я арэшкі лузгала, я арэшкі лузгала, Я арэшкі лузгала і Мікіту цалавала. Я арэшкі лузгала і Мікіту цалавала. Летняя ноч каротка, летняя ноч каротка, Летняя ноч каротка, я не выспалася. Летняя ноч каротка, я не выспалася. Мы яшчэ вернемся на зажынкі, а пакуль робім невялікі перапынак. Хачу адзначыць, што найчасцей пачыналі зажынаць у суботу ці нядзелю. Кабеты абавязкова прыбіралі ў хаце, а гаспадар рыхтаваў у гумне месца пад новае жыта. У дзень зажынак рыхтавалі ўрачысты рытуальны абед. Засцілалі на стол белы абрус, ставілі ў цэнтры каравай альбо бохан хлеба, сыр, боршч, кіслае малако ды іншыя стравы. Мы ж з вами пакуль падсілкуемся духоўна, завітаем у студыю да Сяргея Сухамліна ды Сашы Захарык. Кажа милый, кажа, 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 милый. Сереж, мне кажется, вот здесь было бы неплохо пачечку сделать, поэтому можем остановиться, я думаю, что... Да, отлично. Скажите, пожалуйста, ребята, ну, мне кажется, что это такой лаунж-блюз, но я могу ошибаться. Ну, это что-то близкое, наверное, даже к трип-хопу, R&B смесь. Тут, да. Как бы все есть джаза в любом случае, конечно, но все-таки джазом это не Ну, от назовешь. блюза здесь только мое скучное лицо, наверное. Хорошо, тем не менее, у меня сложилось такое впечатление. Давайте, да, хорошо, мы идем на все для того, чтобы эта песня звучала именно так, как вы хотите. Поэтому, конечно, давайте пачки. Давайте еще раз начало и в этом месте пропишем пачки. Ой, вишеньки, чарашеньки, ягодки спеленьки. Ой, на что мы покатались, такие молоденькие. Ой, вишеньки, чарашеньки, ягодки спеленьки. Ой, на что мы покатались, такие молоденькие. Я с тобою мы кахались, суки дубы цвели. Я с тобою разошлись, а все ветки повяли. Я с тобою мы кахались, суки дубы цвели. Я с тобою разошлись, а все ветки повяли. Як добра жыта ўрадзіла. Добра. За работу, девчатки, и спасибо вам. Дзякуем, беражыце снопік да вясны, Да. да пасева. Большое спасибо, девчатки. А мы працягваем паглыбляцца ў мінулыя вёскі. Па пісьмовых крыніцах вядомая Кашара з 19 стагоддзя як паселішча ў Ціхініцкай воласці Рагачоўскага павета Магілёўскай губерні. Па рэвізскіх матэрыялах 1858 года была ўладаннем памешчыка Аскеркі. Пазней тут непадалёк працавала смалакурня, знаходзіўся аднайменны фальварак. Ужо ў 1910 годзе ў Кашары адкрылі царкоўна-прыходскую школу, што месцілася ў сялянскай хаце. Да 1917 года тэрыторыя вёскі падзялялася на старую Кашару і яшчэ 5 двароў ля шашы. Тагачаснага ўладара звалі Михаил Артурович Кляцо. На памешчыка зранку да ночы працавалі 13 сем'яў. Яны не мелі ані сваёй зямлі, ані гаспадаркі і жылі ў панскай казарме. За сваю працу атрымлівалі па 4 рублі на месяц. На дварэ камары, а на рацэ гусі, ехаў пан капітан да сваёй Марусі. Ой, дари-дарай-да, ой, дари-дарай-да, ехаў пан капітан да сваёй Марусі. А у той Марусі сукенка не шыта, а у того пана ножка перабіта. Ой, дари-дарай-да, ой, дари-дарай-да, а у того пана ножка. перабіта. А хто яе перабіў? Марусіна маці, ко мне ездзіў, не хадзіў, да яе дзіцяці. Ой, дары дарайда, ой, дары дарайда, ко мне ездзіў, не хадзіў, да яе дзіцяці. А тая Маруся, спрытная паненка, ножку бегала гаіць, нават без сукенкі. Ой, дары дарайда, ой, дары дарайда, ножку бегала гаіць, нават без сукенкі. Чэй паненка, шлюбную сукенку, пакуль ножка загаіцца, та сукенка спагадзіцца. Ой, дары дарайда, ой, дары дарайда, пакуль ножка загаіцца, та сукенка спагадзіцца. І зноўку вяртаю вас у сталічную студыю. Багата ў якіх рэгіёнах зажынаць пачынала галоўная жнейка, якая хораша прыбіралася, брала з сабою лусту хлеба, соль, грамнічную свечку. Пачатак аздабляла прашэннямі, заклінаннямі, каб ручкі не млелі, сярэдзіна не балела, ды каб жалася лёгка. Цяпер давайте пацікаемся, ці маюцца якія цяжкасці ў працэсе пераўвасаблення народнай песні, за які ў адказе кампазітар Сяргей Сухамлін і спявачка Саша Захар. Ён пакосіць, жолета мінае. Ён жэніцца, а мяне кідае. Саш, ты никак тут раскрашивать? Буду, я хочу канон, люблю очень каноны, в принципе, а в народной музыке это вообще история традиционная, вот, но и добавить в наш трип-хоп R&B канонов, мне кажется, будет очень стильно. Да, хорошо. Давай так и сделаем. Тогда откуда? Давай с припевчика. Не пытайся, маці, не шукай прычыны, вечарамі ў хаце не трымай дзяўчыны. Не пытайся, не сварыся зранку, маладым не вечна сустракацца ранку. Не пытайся, не пярыш не выйсці, і цябе ў 17 сон не браў калісьці. Мабыць, ёй не проста расказаць пра тое, што так можа вабіць сэрца маладое. Не пытайся, не сварыся зранку, маладым не вечна сустракацца ранку. Не пытайся, не пярыш не выйсці, і цябе ў 17 сон не браў калісьці. А ў лузе вода вечаровы, а ён мае слухаў мовы перамовы. Не пытайся, не сварыся зранку, маладым не вечна сустракацца ранку. Не пытайся, не пярыш не выйсці, і цябе ў 17 сон не браў калісьці. І да больш сучаснай гісторыі вёскі Кашара, што пад Рагачовам. У 1930 годзе тут арганізавалі калгас з тыповым назовам «Ленінскае жыццё». Меліся і свае, так бы мовіць, прадпрыемствы: сталярная майстэрня, кузня, воўначасальня і вятрак. Падчас Вялікай айчыннай вайны загінулі 140 жыхароў з вёсак Дворацкага сельсавета. Іх памяць ушаноўвае стэла, усталяваная ў 1977 годзе каля дома культуры. Жніўка, жніўка, вярні маю сілку у кожную жылку, бо калі я цябе жала, я ўсю сілку разгубляла. І пакачаюся я па жніўке. Жніўка, жніўка, вярні маю сілку у кожную жылку, бо калі я цябе жала, я ўсю сілку разгубляла. Дзякуем вам, сярпочкі, што рук нашых не рэзалі, што дапамаглі нам сабраць багаты ўраджай. Дзякуем вам, сярпочкі, што рук нашых не рэзалі, што дапамаглі нам сабраць багаты ўраджай. Ой, вецер павівае, ой, на зялёненькі лужок. Ой, куда едешь, отъезжаешь,. Дзяўчыны. Ага. Хорошо. Окей. Да, и вибра здесь очень к месту. Она придает такую атмосферность. Ну давайте Ну на ладно. Коду. Ну хорошо, давайте запишем припевчик последний. Там, в принципе, сильно наворачивать не нужно, оставим то, как есть, потому что в этом аутентика какая-то сохраняется, поэтому, мне кажется. Хорошо, на кода. Кажа, мілы, кажа, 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 мілы, кажа, мілы. Мне кажется, отлично, и следуя высказыванию Иоганна Себастьяна Баха, что нужно просто попадать в правильное время, в правильные ноты. Мне кажется, у нас тут все получилось. Всегда приятно работать с молодыми музыкантами. Спасибо, Саша, очень здорово. Спасибо, Миша. Спасибо большое, Всегда что пожалуйста. пригласили. Вось так і завершылася нашае гасцяванне на зажынках у Кашары Рагачоўскага раёна. У мінскай студыі набыла канчаткова новы выгляд і старажытная народная песня. Слухаем «Казаў мілы» у выкананні Сашы Захарык, а я прызначаю спатканне праз тыдзень. Накіруемся ў Дуравічы Буда-Кашалёўскага раёна. І яшчэ нагадаю, што ўсе абрады і песні ў першасным нескарочаным выглядзе можна паглядзець на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Убачымся.